15 червня буде адзначацца 100 год з дня нараджэння нашага земляка, народнага пісьменніка Беларусі Васіля Владзіміровича Быкова. Да гэтай знамінальнай даты на абанеменце нашай бібліятэкі падрыхтавана кніжная выстава пад назвай «Салдат пера і праўды». Прапаную вашай увазе кароткі агляд твораў, прадстаўленых на нашай выставцы. І хочу пачаць з першага твора Васіля Быкова «Аповесці «Жураўліны крык», якая была напісана ім у 1959 годзе. Менавіта ў ёй адзін з галоўных герояў твора Васілька Глечык з'яўляецца нашым земляком. Старэйшае пакаленне жыхароў Вішанковіч адразу пры чытанні гэтага твора пазнала па апісанню месца, дзе пражываў галоўны герой Васілька Глечык. Яны адразу па апісанню пазналі цагельны завод, які размяшчаўся у Вішанковічах на Стрэлцы ў даваенны час. І менавіта калі па ранніх творах Васіля Быкова была знята многасерыйная кінастужка «Доўгія вёрсты вайны», там з вуснаў галоўнага героя выразна гучыць з-пад Витебска-Вишанковицкого района. Откуда родом-то? Из-под Витебска, Вишенковического района, товарищ лейтенант. А я Смоленский. Земляк. Дарэчы, хочу сказаць, што сцэнарый да гэтай кінастужкі пісаў сам Васіль Быкаў. Аповесць Васіля Быкова «Альпійская балада». Твор пра каханне і вайну. Падзеі ў творы адбываюцца на працягу 3 дзён. За гэты час галоўныя героі, беларускі салдат Іван і італьянка Джулія, паспяваюць уцячы з лагера, паспрабавалі перайсці Альпы і, канешне же, пакахалі адзін аднаго. Аповесць «Кар'ер» прысвечана барацьбе падпольшчыкаў. Галоўны герой твора Павел Агеев усё жыццё вінаваціць сябе ў тым, што адправіў сваю дзяўчыну, якую кахаў, на заданне, праз якое яна загінула. Ну что ты, глупенький, ты ведь не дойдешь, а передать надо. Пойду себе и пойду, кто на меня внимание обратит. Но дальше я одна пойду. Иди. Отдашь сразу обратно. Загінула. Пасля вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў ён вяртаецца ў гэтыя мясціны і вяртаецца ў той кар'ер, дзе былі расстраляны людзі, і сярод гэтых людзей была і гэта дзяўчына Марыля. Ён капае пясок у гэтым кар'еры і шукае хаця б што-небудзь, які-небудзь доказ, каб зняць з сябе вот это цяжар віны за тое, што яна загінула праз яго. Аповесць «Знак бяды». Твор пра Степаніду і Петрака Багацькаў, якія прайшлі праз усе нягоды і выпрабаванні жыцця і напрыканцы яго засталіся вернымі сваёй зямлі, свайму народу і сваёй чалавечай годнасці. Па гэтаму твору таксама пастаўлена цудоўная кінастужка. Таксама на выстаўкі прадстаўлены наступныя творы Васіля Быкова. Гэта аповесці «Дажыць да світання», «Абеліск», яго батальён, «Воўч'я зграя», «У тумане» і
іншыя творы. Запрашаем вас наведаць нашу выставку.